спрыяльныя умовы для знішчэння дыктатуры імклівы набліжаюцца. Гэта пачатак канца вялікай тыраніі. Я звяртаюся да ўсіх беларускіх вайскоўцаў, не удзельніючайце ва ўнутраным канфлікце расссиі. Гэта грамадзянская вайна нас не тычыцца. Для беларусаў важна другое: набліжаецца час, калі перад вами паўстане выбар, выканаць злачынны загад ці прысягу, якую вы далі на вернасць беларусму народу. Мы маем на тэрыторыі белеларусі, лізны рэзерв, які ўключае дзейных вайскоўцаў, вайскоўцаў запасу і простых грамадзян, якія га готовы дзейнічаць і вызваляць Беларусь ад дыктатуры і акупацыі. Нам будуць патрэбныя людзі для рашучых дзеянняў. Рыхтуйцеся для ўступу да атрадаў, самаабароны, Кожы горад, кожны квартал, кожная вуліца Б будьце гатовыя для кантролю сваёй тэрыторыі і падтрымцы парадку. Вайскоўцы, рэзервісты, беларусы, чакаць нашага сігналу, Чаць свабоды набліжаецца. У рассіі адбываецца хаос, які ўсё больш становіцца падобны да грамадзянскай вайны. ПВК пад кантролем евўгена прыгожана кінула выклік афіцыйнай уладзе Расіі з за незадаволенасці тым, што Расія прайграе вайну супраць Україніны. У ФСБ ўжо завялі крымінальную справу напрыгожана навінах мы бачым што ўважнараўцы заняліростов і варонеж расійская дытатура развязала вайну супраць украіны а цяпер прынесла яе у свой уласны дом і гэты досвед павінен запомніць кожны хто хоча пачаць або падтрымаць агрэсіўную вайну вайна паглынае усё вакол сябе лукашенко і путин спрабуюць уцягнуць у вайну і нашую беларусю Яны прыкрываюцца саюззна дзяржавай. Яны кажуць, рассія ваш союзнік, Але гэты союзнік нясе хаос, вайну і крызіс. Путін можа паспрабаваць уцягнуць беларускіх вайскоўцаў у свой унутраны канфлікт, каб ён стаў і нашым канфліктам таксама. І я хочу заклікаць беларускіх дыпламатаў, вайскоўцаў і силлавікоў памятаць, што ў нас беларусаў свае нацыянальныя інтарэсы. Ні Пін, не прыгожан, не сябры беларусі, і вы не павінны выбіраць іх бок. Беларусы павінны бараніць сваю краіну. Як гэтая сітуацыя паўплывае на Беларусь залежыць толькі адна з вами. І галоўная задача ўсіх беларусаў зараз захаваць бяспеку і суверэнітэт у Беларусі выратаваць нашу краіну ад таго, у што ператварылася Расія. Мы павінны быць гатовыя да любога сцэнара. Я таксама звяртаюся до да беларускай арміі. Мы не можам разлічваць налёс і спадзявацца, што рассія пакіне Беларрус у спакоі і зараз найлепшы шанец выгнаць расійскіх вайскоўцаў з нашай краіны. І калі гэты шанец будзе прапушчаны, рассія зробіць з нами так жа, з украінай. Расія не змайгла ўцягнуць беларусаў ваенныя дзені ва ўкраіне і мы не павіны дазволіць, каб Беларусь была ўцягнутая ў военноененные дзеянні ў Росіі. І самае галоўнае, мы не павінны дапусціць ваенных дзеянняў рассіі у нас дома, у Беларусі. Беларусь павінна закрыць мяжжу з рассіяй і пачаць выводва расійскіх войскаў з беларускай тэрыторыі. Сёння я стварыла аператыўны штаб. Яго кіраўніком я прызначыла Валерера Сахашчыка. і мы запрашаем да ўдзелу прадстаўнікоў дэмакратычных структураў палка Каліноскага і беларускіх добраахвотнікаў. Мы сочым за сітуацыяй. мы будемм дабівацца міжнароднай падтрымкі наших дзеянняў. Нашая вера ў беларусаў моцная. Мы ведаем, что беларусы заўсёды абяруць Беларусь.